Гэтак пасажырам адмененага аўтобуса прыйшлося пераходзіць мяжу Беларусі і Літвы на КПП «Каменны Лог». Гэтым разам кампанія «Інтэркарс» фактычна на хаду абвясціла пра скасаванне аднаго з ранішніх аўтобусных рэйсаў Менск-Вільня-Коўна. Праблемы пачаліся яшчэ 12 жніўня, калі кампанія «Еўралайнс Літуэйнія» скасавала большую частку сваіх маршрутаў паміж Беларусю і Літвой. Пазней пра змены абвясціў і Менск-Транс. Цяпер да іх далучылася кампанія «Інтэркарс». У Міністэрстве транспарту Літвы спасылаюцца на тое, што літоўскую мяжу з Беларусі перасекала больш аўтобусаў, чым дазволена. Маўляў, вось і выставілі перавознікам папярэджанне, якое аказалася эфектыўным, бо колькасць аўтобусаў знізілася да дапушчальнага ўзроўню. Пры гэтым чэргі на мяжы растуць. Сотні аўтамабіляў стаяць у Беняконях і Каменным Лозе. А ўжо з 1 верасня Латвія уводзіць новыя правілы ўезду для грамадзянаў трэціх краінаў, у тым ліку беларусаў. Не пазней, чым за 48 гадзінаў да паездкі трэба будзе запоўніць адмысловую анкету на сайце ITA.gov.lv і атрымаць ад латышскіх службаў дазвол на ўезд ці адмову. У адмысловых тэлеграм-чатах раяць планаваць паездку загадзя, браць квіткі мінімум за тыдзень-два і абавязкова сачыць за сітуацыяй на мяжы ў рэальным часе. І ўжо цяпер з намі на сувязі Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету па абароне і нацыянальнай бяспецы. Добрый вечар, спадар Вадзім. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Вадзім, ваше меркаванне, чаму утварылася такая сітуацыя, якая ўжо цягнецца некалькі дзён і пакуль што не бачна ніякага прасвету? На эту ситуацию мы не можем глядеть с меркавання сённяшняго дня. Это мае, як кажуть, накопичивальный эффект на працягу апошніх гадоў, нават десятигоддзяў. На вялікі жаль, геапалітычны выбор афіцыйнага Менску зараз не пакідае беларусам шансаў быць мабільнымі, быць усередине дэмакратычнай Европы, быть нормальной европейской нацией. Мы бачим, что наши соседи, и литовцы, и поляки, и латыши, ну и тем больше украинцы, робят с каждым годом все больше заходов по обмежеванию мобильности белорусов. Это тычется и ситуация зараз на межу с автобусами, и с визами, и с отмовами на сталое место жыхарства и так далее. Гэта называется будаванне железной заслоны, и, на жаль, большасць беларусаў, якія знаходзяцца зараз всередине краіны, яны апынуліся по той бок заслоны. Спадар Вадзім, але вы, як прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету, бачыце выйсце з гэтай сітуацыі? Можна неяк дагрукацца ўсё ж такі да краін-суседзяў, да кіраўнікоў, да палітыкаў, і каб гэтая жалезная заслона ўсё ж такі не вырасла такой, праз якую не прайсці будзе нават не тое, што чакаючы тыдзень, а ўвогуле не будзе такой магчымасці? Цалкам верагодна, што так і будзе з часам, тому што калі мы паглядзім прагнозы вайсковых аналітыкаў, все перадбачаюць пашырэнне канфлікта на весь рэгіён. І я думаю, што з бяспекавай кропкі гледжання да гэтага і рыхтуюцца нашы суседзі. На ваше пытанне, ці магчыма змена гэтай сітуацыі, так, она магчыма, і гэта сітуацыя можа змяніцца са зменай режима в Беларуси, со сменой нашего геополитичного выбора, нашего курса развития краины. Але тут я не могу сказать, что эту ситуацию мы можем изменить праз тыдзень ці праз месяц. Мне уяўляецца такі вариант малаверагодным на сённяшні дзень. Ну, але цярпяць простыя беларусы. І, дарэчы, мы сёння спрабавалі запрасіць у наш эфір літоўскіх экспертаў, самых розных, і палітыкаў, і палітолагаў, і аглядальнікаў палітычных. І
так на дзіва склалася, што амаль ніхто не пагадзіўся каментаваць гэтую сітуацыю, спадар Вадзім, то так разумею, што ў прынцыпе гэта такая негалосная забарона ці негалосная падрыхтоўка да таго, каб абмежаваць уезд беларусаў у краіны Еўразвязу і ў прыватнасці ў Літоўскую Рэспубліку. Зразумела, что в таких новинах и в таких подеях мало позитиву. И с чем, вот вы кажете, гости отмовились прийти, но они бы фактично пришли в позиции оправдальников, так? Их бы обвинувачивали, они вымушали шукать, подбирать некие выразы и правильные слова. Это зразумела, это адмоўны процесс, это негативный процесс, который отбивается на белорусах. Бо моя особистая позиция, как все ж таки белорусов давали магчымасць выезжать у вольны свет, у Европу. Тым больш мы ведаем, шмат людей маюць зараз сем'і, сваякоў по розныя бакі вот гэтай новой железной заслоны, якая будуецца. И мы ведаем, что Беларусь, вот калі взять ситуацию еще там 7-10 год назад, яна была на колькасць насельніцтва одна из краін-рэкордсменаў по атрыманню шенгенских виз. И мы ведаем, что белорусы вельмі мобильные, они вандравали, ездили подороже по Европе, по іншых краінах свету. И мне здаецца, это был вельмі позитивный процесс, бо у нас вельмі шмат людей, звычайных белорусов, они просто побачили свет, и они побачили, як живут люди в краінах демократичных, в вольной Европе. И гэта мела только позитивный адбітак. Але мы так. Пакуль не зменіцца рэжым Лукашэнкі, вы кажаце, чакаць паляпшэння сітуацыі нельга. А тут варта таксама прыгадаць, што Лукашенко сёння адрэагаваў на прапановы аб'яднанага пераходнага кабінету на тое, каб зладзіць круглы стол. Ён сказаў, што яму няма з кім перамаўляцца. То бок, калі паўстала агулам гэтая ідэя, каб зладзіць гэты круглы стол, ці не было зразумела, што будзе такі адказ? Я вам скажу, что идея эта повстала в 98 году. В 1998 году. Когда еще в Беларуси працавала миссия ОБСЕ, ее кіравал Ганс Георг Вик, это давняя идея европейских партнеров посадить разом режим и белорусскую оппозицию за круглый стол. Бо европейцы разумеют, что это бадай один магчымы вариант пройти транзит улады, пройти перемены в Беларуси не гвалтовным шляхом. И калі б гэты правадыр беларускі меў нацыянальныя каштоўнасці, он піклаваўся не про свою асабістую уладу и семью, а про лёс беларускай нации, про десятигодие и у будучыню, то я думаю, что рано ці позна он бы скарыстаўся гэтай ідэяй. Магчыма, он еще скарыстаецца. Некое поле для маневра захоўваецца. Разам з тым, сёння Лукашенко ў інтэрв'ю кітайскім журналістам заявіў пра тое, што калі Злучаныя Штаты Амерыкі хацелі б, каб ён, Лукашенко, выпусціў 1300 чалавек, 1300 палітычных зняволеных, то ён маўляў іх выпусціць пры той умове, калі ЗША забярэ гэтых людзей сабе. І вось тут пытанне. Гэтыя людзі, нават калі яны будуць хацець з'ехаць з Беларусі, не будуць, іх могуць насильна выпіхнуць, як у свой час з Марыяй Калеснікавай спрабавалі зрабіць. Улады не атрымалася. Ці можа тут наступіць такі таксама гуманітарны крызіс, бо зараз такая сітуацыя на мяжы. Бачым, што Літоўская Рэспубліка і Польша пакуль што не спяшаецца масава прапускаць беларусаў на сваю тэрыторыю. Як гэта можа ўсё выглядаць? І калі ўж Лукашенко пра гэта загаварыў, напэўна ж, штосьці рыхтуецца. Спадар Вадзім, ваш прагноз? Я меркую, что он будет заімкнуцца фактично депортовать частку палітвязняў. Магчыма, не всех, магчыма тых, кого они полічаць асабліва небяспечнымі. Мой прогноз такі, что ён як такі спраўны вучань товарища Сталина и іншых адыозных диктаторов, які
кіравалі сваімі краінамі. І ён же так само бачыў, як от, переселялись ці дэпартавалі цэлыя народы, так? Ці там вызначалі з ворагамі народа цэлыя там клясы, якія там не траплялі в эту пролетарскую ідэалогію. В прынцыпе, яны зараз разумеюць, што палітычна абазнаныя людзі, якія прайшлі зараз фактычна концтабары лукашэнкаўскага рэжыму, яны з'яўляюцца в яго вачах небяспечным дэстабілізацыйным элементам всередине краіны. Таму, я думаю, ён будзе як дэпартаваць. Прынаймні намагацца гэта зрабіць. Многія людзі ўжо пачынаюць абнадзёжваць сябе. Нейкая надзея з'яўляецца на тое, што калі ўсё ж такі гэтыя палітвязні выйдуць, то пачнецца адкат, што рэпрэсіі могуць часткова спыніцца. Людзі з-за мяжы могуць вярнуцца ў Беларусь. Ці варта спадзявацца на такі сцэнар, спадар Вадзім? Я б хацеў спадзявацца на такі сцэнар, але пакуль у мяне няма такіх ілюзій, якія бы сказалі, што гэта сцэнар магчымы. Таму што калі нават в перамовах паміж Трампам узнікла гэта ідэя па выпуску людзей, гаворка ж не ідзе пра спыненне рэпрэсій. Фактычна Лукашенко можа выпусціць людзей ці частку людзей, а іх месца запоўняць в тюрмах новымі. Яны зробяць проста ротацыю в тюрмах. Мы ведаем, што пенітенцыянарная сістэма ў Беларусі, яна не гумавая, она не можа прыняць там безліч ненадзейных элементаў у вачах рэжыма. Ну і тым больш, што калі колькасць палітычных в атрядах зэкаў будзе больш нейкага пэўнага працэнта, гэта для рэжыма таксама уяўляе небяспеку внутреннюю, нават в межах гэтых калоній. І я думаю, што фактор спынення рэпрэсій, ён таксама звязаны фактычна з выбарам, геапалітычным выбарам. За Лукашенко стаіць Путін. Мы бачым, што Путін не спыняецца, вайна працягваецца. Гэтыя рэпрэсіі таксама звязаны з тым, што Путіну патрэбна лояльная тэрыторыя, якую можна выкарыстаць, калі што, як плацдарм для праецыравання сілы на весь рэгіён. І фактычна яны разам рукамі Лукашэнкі праводзяць тут зачыстку аперацыйнага раёна нелояльных элементаў. Спадар Вадзім, а яшчэ калі коротка, як думаеце, Лукашенко наважыцца выпусціць палітзняволеных перад пачаткам вучэнняў Захад-2025? Ці ўсё ж такі пасля толькі іх? Мне цяжка сказаць. Ну, я вам скажу, што калі вы звязваеце гэта фактор, што неяк можа ўплываць на самі вучэнні, то не. Гэта, як мы бачым вот па людзях, которые выходзяць з тюрем лукашынскіх, ну, гэта фізічна, часто і в моральным плане надломленыя людзі, которым трэба восстанавливаться. Тут я бы не звязвал гэтыя два фактора. Спекуляваць, калі он можа іх выпусціць, да он можа іх выпусціць праз гадзіну. Тут все залежыць, напэўна, тут ад Трампа і ад іх дамоўленасці. А АПК мае пэўную стратэгію, калі, напрыклад, все ж таки мы маем 1300 асобаў, якіх вывезлі за межы, это можа быць Польша ці, напрыклад, Літва, як было з Ціхановскім? Ну, спадарня Зузулінская ўжо каментавала гэта. Так. Ну, безумоўна, ёсць профільныя прадстаўнікі ВПК, якія будуць пераймацца лёсам гэтых людзей. Пэўныя падрыхтоўчыя працы ўжо вядуцца. Я ведаю, што ў спадарні Засулінскай вельмі шчыльныя кантакты з праваабаронцамі, но она сама як былы праваабаронец, кантакты з заходнімі партнёрамі. Тут, калі, скажем так, будзе такая сітуацыя, што 1300 людзей будзе перевезена в Евросоюз, я думаю, што гэта не нейкая звыш лічба, з якой еўрапейцы не ўпораюцца.